Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Моя суразмоўца на сувязі са мной Вольга Кавалькова, сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя, сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады, ну і дарадца Светланы Ціхановскай, ці прадстаўніца Светланы Ціхановскай у антыкрызісным управленні. Ці як правильно сказаць? Мост паміж... Там правильно... Координатор координаторов. Да, координатор координаторов. Ну что ж, ёсць шмат тэм, якія я хацеў бы з вами, Вольга, абмеркаваць, але найперш можа быць такая не палітычная, а жыццёвая тэма. З выздараўленнем вас. Дякую, Зміцер. Я ведаю, што каранавірус, і вось не сакрэт, што вы знаходзіцеся і былі апошні час у Варшаве. Просто цікава, як вось да чалавека, які вымушана апынуўся ў чужой краіне, там фактычна на птушыных правах, як да яго там паставіліся, вось як адбываўся працэс вашага вылечвання? Ну, досить цікаве, до речі, питання. Дякую за його. Я лежала в лікарні, у мене було запалення легких. Ось. І, в принципі, я чекала, що після того, як мене випишуть, мені видадуть такий рахунок, який просто буде космічний, бо все ж таки я громадянка іншої країни, але висвітлилося, що усіх хворих на ковід у Польщі лечать безплатно, тому догляд був добрий, з медперсоналом у лікарні ніяких питань не було. Я бачила, що навіть до таких людей сталого узросту по 10 15 раз на день могли подойти, там допомогти, запитатися, що потрібно. Тому я не ведаю, яка ситуація, не хворела ковідом у Білорусі, да, але можу собі уявити, що все ж таки, я не думаю, що у наших лікарів є достатково часу для того, щоб стільки його видатковувати на одного пацієнта, як, наприклад, навіть видатковували для мене, там, 5 разів на день могли підійти і запитатися, там, як я себе відчуваю. Ну, але в любом... Ну, конечно, лепш, Зміцер, не хвореть, коли шчыра. Мне подавалося у моменту, что гэта ніколі не скончыцца, что я буду так адчуваць себе... Але ў любым выпадку, вось вы дрэнна сябе адчулі, вырашылі выклікаць доктара. І, скажем, калі доктар прыехаў, былі пытанні такія: так, ці ёсць у вас, шаноўна пані, страхоўка, ці здольны вы заплаціць за медычныя паслугі? Вот як ввогуле ставіліся? Якія былі пытанні адразу? Слухай, ну, мне падаецца, што, напэўна, такія пытанні, напэўна, былі б... Калі б я не была палітыкам, бо все ж таки усе тесты там на коронавірус, ну, для нас ёсць дамоўленасць, што мы здаем іх асобна, таму я думаю, што тут, напэўна, такі фактор згуляў яшчэ палітычнай вагі кантактаў з урадам Польшчы, бо там калі патэлефанавалі там для теста, то і запыталіся, ну, як себе адчуваеш, прыехалі, не было пытання ўжо далей там наконт страхоўкі, але я думаю, што наконт ковіда, калі у тебе станоўчы тест, пытанне страхоўкі не стаіць, бо, ну, тое, што я сказала, што ён лечыць бясплатна, незалежна ад грамадзянства, ну, напэўна, ключавое тут. Ну, а на сёння як? Вот ёсць там ж, я ведаю, што пачалася вакцынацыя у Польшчы, у тым ліку, ці былі прапановы нейкую вот вакцынацыю зрабіць, вакцыну укалоць, ці вот як ввогуле гэта там адбываецца? Ёсць нейкія чуткі? Ну, да мяне асабіста прапановаў не было, і я ведаю, што я глядзела стрім Мікіты Салаўя, які уваходзіць у асноўны склад, які казаў таксама аб тым, што вакцынацыю для тых, хто перахварэў на ковід, лепш рабіць там пасля хаця б 3 месяцаў пасля лячэння. Але, конечно, я думаю, што, Зміцер, пытанне знаходжання ў іншай краіне, гэта складанае пытанне, бо калі, напрыклад, я хварэла, я адчувала, што все ж таки да мяне стаўленне такое, як да большасці там, да, людзей, грамадзянаў, калі б я просто там вырашила ці з'ехала з Беларусі, жила тут, мне падаецца, што я вось адчула такое,
что вот это мне трэба так там дамовіцца, камусьці патэлефанаваць, а як ж простыя людзі, ім, я думаю, больш ну как бы складана з усімі гэтымі сацыяльнымі рэчамі ў іншай краіне. Тым не менш, я выбачаю, спадзяюся, не перадаецца праз прамы эфір ніякая хвароба. Тым не менш, Ольга, я думаю, что вы поспели вернуться до справа, может быть, и не гублялі такого, не здымалі руку с пульса, и тому людей по-ранейшаму цікавіць вось фактычна адзін з першых каментароў. Што зараз адбываецца з координацыйнай радай, чым яна зараз займаецца? Вот вы можете адказаць? Конечно, могу. У нас зараз мы выпрацоўваем стратэгію, план дзеянняў, сканчваем, да, синхронизацию з іншымі палітычнымі суб'ектамі і будем реализовывать те проекты, якія будуць прыняты ў координацыйнай радзе. Таму мы працуем актыўна. Координацыя з іншымі палітычнымі суб'ектамі, гэта маецца на ўвазе тыя палітычныя партыі, арганізацыі, якія ёсць у Беларусі, ці вы зараз маеце на ўвазе вось гэты план пераменаў, які анансаваў Святлана Ціхановская с Латушкам, ну і вы, наколькі я разумею, таксама бралі ўдзел у гэтай працы. Глядзіце, тут пытанне ў тым, што, в прынцыпе, все тыя ідэі і тыя праекты, якія раней рэалізоўваліся, ці ідэі, якія прыходзілі, ўсё роўна мы абменьваліся імі і кансультаваліся раней, гэта проста была офлайн сустрэча. Тут пытанне ў тым, што каб кожны агучыў праекты, якія ён лічыць важнымі для того, каб дасягнуць нашай галоўнай мэты, гэта дэмакратызацыя Беларусі, і ў якім з праектаў кожны з суб'ектаў змог бы прыняць удзел, да, синхронизация у нас якраз адбываецца зараз паміж тымі суб'ектамі офісам Светланы Ціхановскай, народным антыкрызісным кіраваннем Павла Латушкі і координацыйнай рады. Вось зараз мы якраз на гэтым этапе. Все ж таки, якія сувязі у координацыйнай рады? Ну, я ведаю, что в принципе может быть, хотя зараз такая ситуация, праз розныя зум-конференции можно зладзіць абмеркаванні і сустрэчы такія онлайновскія з кім заўгодна. Тым не менш, наколькі актыўна палітычныя нейкія суб'екты ў Беларусі там далучаюцца да супрацы, да нейкай распрацоўкі сумесных дзеянняў з координацыйнай радай? Я не ведаю пра тыя дзеянні, якія ёсць у іншых палітычных суб'ектаў, тыя, якія не ўваходзяць за координацыйную раду. Я думаю, што яны таксама кансультуюцца з там офісам Светланы Ціхановскай. Зараз ёсць там жаданне выпрацаваць там і прэзентаваць там супольную стратегію, подзяліць функцыі, да, там на кірункі працы. І нагадаю, што, канешне, координацыйная рада адзіны суб'ект там такога ўзроўню з даверам, падтрымкай сярод беларусаў і легітымнасцю ў Беларусі, які прысутнічае. І ён ствараўся як пляцоўка для перамоваў, для вырашэння палітычнага крызісу, для кансалідацыі грамадства, для забеспячэння яго еднасці. І, в прынцыпе, гэтыя накірункі досыць важныя, і ў іх мы таксама рухаемся і гатовы там слухаць ідэі іншых суб'ектаў, але ў нас могуць быць бачанні розных тактык, як мы дасягаем мэты, ці рознасць там тэрмін, на які мы глядзім у перспектыве, але ва ўсіх у нас адна мэта — гэта дэмакратычная краіна, у якой комфортна жыць усім. Таму для гэтай мэты ўсе мы працуем, і там тыя кансультацыі, якія у нас ёсць штотыдня там в онлайне, просто адбылася офлайн сустрэча. Дарэчы, пра гэтую сустрэчу і гэты план перамогі, які ўжо анансаваны. Ўсё ж такі, ці можна больш падрабязна да таго, хто канкрэтна браў удзел у працы зараз над гэтым планам? Ну, мне падаецца, што в пресс-релізе агучана ўсё, хто прымаў удзел. Прымала координацыйная рада,
народнае антыкрызіснае кіраванне, штаб Светланы Ціхановскай і Валер і Вераніка Цапкалы таксама з сваёй камандай. Я да чаго спытаўся, безумоўна, гэта ўсё ёсць у прэс-рэлізе, праўда, не ўсе нашыя слухачы, гледачы чыталі, можа быць, гэты прэс-рэліз, але спытаўся я да чаго. Ўсё ж таки, наколькі я ведаю, першапачаткова планавалася больш шырокае такое кола людзей, якіх далучаць, ну, планавалася далучыць да гэтага абмеркавання. Але потым было прынятае рашэнне, так вот, ўсё ж таки звузіць гэтае кола. Чаму? Ну, на мой погляд, фармат вельмі шырокі, ён неэфектыўны з-за вялікай колькасці людзей з рознымі меркаваннямі, і мы павінны разумець, што мы абмяркоўваем. Я думаю, што ад таго фармату, про які ты кажаш, в перспектыве ніхто не адмаўляўся, просто вырашылі зрабіць два крокі. Ну, то есть першым крокам самім вызначыць бачанне кожнага, пачуць думкі экспертныя кожнага, і потым наступным кроку, я думаю, што няма ніякіх праблем пачуць меркаванне ці зрабіць нейкі онлайн дыскусіі, панелі, дзе кожны зможа выказаць сваё меркаванне, незалежна там ад ідэалогіі, суб'ектнасці. Гэта могуць быць эксперты, палітыкі, сучасныя, і тых, хто, можа быць, не так актыўна прымае удзел. Таму я думаю, што такі фармат, магчыма, у перспектыве будзе рэалізаваны. Але калі ўсё ж таки будзе яшчэ далей такі вот абмеркаванне, распрацоўка, выпрацоўка нейкіх планаў, стратэгій і гэтак далей, ці не зарана было ўжо зараз анансаваць план перамогі? Я не разумею, что ты... Ну, зараз уже сказали, вось у нас ёсць план перамогі на 21 год. Ну, але калі тут яшчэ наперадзе толькі вот распрацоўка, кансультацыі і гэтак далей. Не, ну глядзі, тут ёсць накірункі, па якіх мы дакладна рухаемся, а ідэі яны могуць і дапрацоўвацца. Ну, то бок, не ведаю, там пройдзе ВНС, да, там у лютым, будзе зразумела для мяне, напрыклад, як для палітыка, хуткасць, з якой мы рухаемся, да, што там адбудзецца на гэтым ВНСе. І, ну, как бы, ад нейкіх падзей, якія будуць адбывацца, таксама залежыць напаўненне там таго плана і карэктыроўку таго плану, які мы прымаем. Таму ідэямі паўдзельнічаць і сказаць, што слухайце, хлопцы, ну, ці дзяўчаты, ну, не, гэта, напэўна, не вельмі там класны праект. Ну, то есть тут я не бачу, калі шчыра, супярэчнасці ў гэтым. Тут пытанне ў тым, што ёсць планы і праекты у тых суб'ектаў, якіх я агучыла. І пачуць меркаванне іншых, як яны думаюць, у якім накірунку яны будуць рухацца, што, можа быць, дзесьці можна свае высілкі сумясціць і мабілізаваць, каб не распыляцца, гэта рэальна. Просто вот людзі лічаць, што важная тэма, і трэба было ад пачатку больш шырокім колам абмяркоўваць. Да прыкладу, Алла Хрол грозна пытаецца, чаму не запрасілі Вольгу Карач? Ну, таму што, слухайце, сябры дарагія, першае, мы абмяркоўвалі вузкім колам, другое, ковід, гэта была сустрэча, на якой вось тыя суб'екты, пра якія агучыла, думалі над планам перамогі. Ці можаш ты нам вот якасці інсайдерскай інфармацыі і па-сяброўску некалькі накірункаў, вот, можа быть, некалькі частак гэтага плану агучыць? Вот гэта будзе некарэктна у дачыненні да маіх калегаў, таму што нам анансавана прэс-канферэнцыя, на якой мы гэта агучым. І калі б я тут зараз стала агучваць табе па-сяброўску, і ты ведаеш, што то гэта было б некарэктна, все ж таки я сумленны палітык. Вот так вот. Ну, добра, а каб зацікавіць людзей вось гэтым планам, каб яны больш увагі звярнулі на яго, можна вот нешта анансаваць? Вы там пачуеце пра вот такое, но больш падрабязна глядзіце там, скажем, онлайн з прэс-канферэнцыі.
Не, ну анонс, конечно, я так могу сказать, зацікавить, что будет круто, что мы представим вам крутые проекты, в яких кожен зможа у залежности от адчування там реальности принять удел. И сапраўды проекты, якія будут прэзентаваны, яны досыць цікавыя, і даюць магчымасці там ціснуць на рэжым першае, другое мацоўваць дэмакратычную супольнасць і большасць вось менавіта тых людзей, якія зараз за перамены, і даваць інструменты, якія змогуць дапамагчы нам до гэтай перамогі прыйсці. Ну, извините, зразумела, што ўсе ёсць же, я разумею, я спадзяюся, у большасці адчування, што мы знаходзімся зараз у кропцы працэсу. Адна момент Александр Лукашенко не сышоў, але мы павінны думаць, якім чынам выкарыстоўваць тыя медыйныя нагоды, якія ёсць зараз, і самім ствараць гэтыя нагоды для таго, каб дасягнуць гэтай мэты. Добра, я так разумею, што ўсё ж таки гэты план перамогі, ён складае, ну, больш, можа быць, нейкі такі план дзеянняў канкрэтных. Вот такое канкрэтнае дзеянне у вот гэтым накірунку, вось гэты накірунак, вот это дзеянне, то есть гэта план дзеянняў. Конечно, да. Не, я до чаго пытаю. Но вось есть розныя накірункі. Глядзі, тут пытанне ў тым, што ёсць розныя накірункі працы. Ці мы у адным накірунку мы можам разам мабілізаваць свае сілы, да іх могуць далучацца розныя суб'екты, і тыя суб'екты, нават пра якіх я не агучыла, да, якія не прымалі ўдзел у сустрэчы. Могуць быць праекты, якія рэалізуюць толькі гэтыя суб'екты. Ну, то есть тут можа быць по-рознаму. Наша задача дасягнуць вось гэтай мэты без распылення ресурсаў на шмат. Вот глядите, я такая села и думаю, ой, классный проект придумала, думаю, хутчэй трэба анансаваць. Але ён можа не паляцець за того, што я спрабую канкураваць, і вось гэтага не павінна быць, на мой погляд. Калі мне прыйшла ідэя, яна агучваецца усім, не ўсім. І гэта якраз узмацняе нас і дае больш шырокую аўдыторыю, калі ўсе кажуць пра адну канкрэтную кампанію. Ну, можа быць так, што якасьці кампанія не падыходзіць к суб'екту, і ён не прымае ўдзел у рэалізацыі. Ну, это таксама нармальна. Просто тут хотелось бы удакладніцца. Я уже не один раз чуў, скажем, прэтэнзіі да штаба Ціхановскай, да прыкладу, ну і да, можа быць, да Латушкі, што, маўляў, вось у апанентаў улады асноўных, вот лідараў, у іх няма плана дзеянняў. Вот не распісана такая дорожная мапа перамогі, што рабіць вот сёння, заўтра, паслязаўтра. Можна сказаць, што вось гэта план перамогі, гэта ёсць адказ гэтым вось крытыкам. Дарагія беларусы, усё ёсць. Пытанне толькі ў тым, што ёсць рэчы, якія агучваць. Ну, калі мы зараз там апублікуем 1, 2, 3, 4, 5, ну, как бы гэта прачытаюць не толькі беларусы, але і ўлада. Мы рухаемся ў тым накірунку, каб зрабіць план, стратэгію, і я ведаю, што офіс Святланы Ціхановскай таксама, для таго, каб зрабіць такую стратэгію, якая было б зразумела для ўсіх. Каб было адчуванне, што вось кропка, да якой мы разам рухаемся. Але раскрываць усе карты, я думаю, што ніколі палітык не будзе, бо гэта змяншае нашы шансы быць паспяховымі у якраз такі гэтых праектах. Калі летам там крытыкаваецца, ой, няма плану, ну, гэта ж таксама такія думкі былі. Але мы перамаглі. Трэба верыць. Так. Так. Ковбой Бебор, ці Бепап, выбачаюся, тут не прачытаю, пытаецца, а Прокоп'ев быў у абмеркаванні і астатнія. Ну, Прокоп'ев, я ўжо адкажу за Вольгу, Прокоп'ев уваходзіць у Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Яго прадстаўляў у любым выпадку Латушка, так што можна сказаць, што Прокоп'ев быў прадстаўлены там Латушкам. Так, што яшчэ пытаюцца ў нас? Пытаюцца, ці будзе
Святлана Тихановская сустракацца з Байденам і прасіць у яго дапамогі. Ну, я думаю, что таксама можа быць пытанне не да Вольгі, але анансую, что заўтра о 16 гадзіне у нас у суразмоўцам будзе прадстаўнік Святланы Тихановскай па міжнародных пытаннях Валерый Кавалеўскі. Вось спытаецеся у яго, ну ці спытаемся разам. Дарэчы, пытаются у вас таксама, Вольга. Не так давно практычна синхронно з'явіліся ініцыятывы «Сход» от штаба Тихановской. Ну, я б не сказал, что от штаба Тихановской, хутчэй за ўсё от координацыйнай рады. Так, і дэмакратычны форум Цыпкала. Гэта вынік недастатковай координацыі альбо у гэтых ініцыятыў розныя мэты. Что скажете, як прадстаўнік координацыйнай? Ёсць штосьці падобнае. Сход, насамрэч, гэта незалежная пляцоўка, ее не запускала координацыйная рада, але мы актыўна падтрымліваем менавіта гэтую ініцыятыву. І ёсць штосьці паміж форумам і сходам падобнае, але у сходзе ўсё ж такі ёсць публічныя асобы, якія гатовы на сябе там браць адказнасць, удзельнічаць у абмеркаваннях. Форум гэта больш ананімная пляцоўка, таму ўсё ж такі ёсць рознасці у гэтым. Я думаю, што вось якраз калі я кажу пра тое, што каб не было адчування канкурэнцыі, што ўсё ж такі мы на этапе ідэі павінны адзін з адным імі дзяліцца і убудоўваць гэтыя ідэі ў нейкія іншыя праекты. Тады, мне падаецца, павышаецца эфектыўнасць, няма адчування, што мы канкуруем, потому что мы не конкуруем. Конкурировать будем, калі досягнем основной мэты. Можем конкурировать у тактиках или в разумении, як прыйсці до перамогі. Дарэчы, наконт канкурэнцыі. Сергей С. пытаецца, калі вы ўжо аб'яднаецеся і зможаце працаваць у адным накірунку. Вы разумееце, што катаванні ўсё працягваюцца і паглядзіце паведамленні ад вясны. Ну, вясна маецца на ўвазе праваабарончы цэнтр. Так вот, скажыце, координатор координатораў, калі вы ўжо аб'яднаеце штаб Тихановской і народнае антыкрызнае управленне, а магчыма і ўсе астатнія ініцыятывы кшталту байпол, байсол і ўсё, што можна пад адным дахам. Слухайте, ну ніхто не раз'ядноўваўся. Вось мы зараз пра што размаўляем. Вось што вам скажу. Калі ёсць камунікацыя, пастаянная камунікацыя, калі ёсць сустрэчы, як можна казаць пра тое, што мы не едныя? Калі была выбарчая кампанія, аб'ядналіся ўсе вакол адзінага зарэгістраванага кандыдата Святланы Тихановскай дэмакратычнага і ішлі з зразумелай праграмай, там новыя выбары, вызваленне палітвязняў, гэта было одно аб'яднанне. Пасля выбараў гэта ўжо іншае аб'яднанне людзей, экспертаў для дасягнення асноўнай мэты. Я вам шчыра скажу, што вось гэта ўсе нейкія чуткі пра нейкія расколы, няма нічога такога. Мы можам па-рознаму стратэгічна бачыць, як ісці, але мэта ва ўсіх адна. І там дзелёжка партфелі, як там таксама чытаю ў каментарах, такога нічога няма. Гэта будзе ўсё пасля таго, як зменіцца ўлада. Зараз сказаць пра гэта, ну, как бы это просто мне, напрыклад, смешна. Калі шчыра, я внутрі пребываю, ёсць складанасці, але гэта ўсе складанасці вырашальныя. І заўжды былі розныя палітычныя суб'екты, як палітык ведаю. Ёсць розныя ідэалогіі, розныя бачанні таго, як трэба развіваць краіну. Ёсць розныя падыходы, заўжды была больш радыкальная пазіцыя, больш умеренная позиция, ну, как бы, это нормальный процесс. Все друг друга, один одного все дополняют. Слухайте, Вольга, тут просто папярэджваюць наши слухачы вас і усе штабы, якія толькі магчымы, і Цыпкалы, і Тихановскай, і Латушку заодно, что вы стаіце на мяжы вот ввогуле краху. Читаю. Калі Вольгу Карач мы не пабачым бліжэйшым часам у цесным супрацоўніцтве з Тихановскай, вы згубіце давер большасці беларусаў. Патлумачце гэта Кавальковай.
Ну вот нават не ведаю, вот як вам рэагаваць на гэтае папярэджанне. Я нават не буду рэагаваць, я ўвогуле не разумею, чым пытанне. Я так... Дзе Ольга Караш была падчас выбарчай кампаніі? Я штосьці не заўважыла, калі шчыра, як і многіх іншых палітычных суб'ектаў, таму давайте как бы глядзець, ну как бы можа быць аб'ектыўна адзін і на сябе, і на іншых. Ну так, ізноўку задаюць чарговае пытанне, чаму не запрасілі Мацкевіча. Ну, я думаю, што тут уже Ольга адказвала на гэта пытанне. І наконт таго, чаму быў вот выбраны такі фармат і чаму не запрасілі таго ці іншага. Слушайте, давайте я яшчэ раз адкажу. Вузкі фармат, які не перашкаджае наступным крокам, і мы разглядаем пытанне для таго, каб усе маглі выказаць сваё меркаванне. Таму просто ад пачатку гэта была ідэя такога фармату, потым з'явілася ідэя пашырыць склад, але вырашылі, што больш эфектыўна зрабіць просто два мерапрыемства. Вось і ўсё. Вольга, ваше меркаванне, ўсё ж такі, ну, такая ёсць гісторыя пра тое, як Святлана Ціхановская аб'явіла усебеларускі, усенародны страйк. І вот, ну, не атрымалася такога усебеларускага агульнага страйку, і людзі зараз непакояцца, пішуць, што, маўляў, ці не чакае вось гэты план перамогі, лёс і таго ж самага страйку, ці ёсць нейкая, ну, перакананасць, упэўненасць, што людзі падтрымаюць гэты план перамогі. Мы, правда, пакуль што яшчэ не ведаем яго нюансаў, ну, як абяцаеце і вы, і вот мне Красуліна таксама пісала, спасылаючыся на блізкую прэс-канферэнцыю, там даведаемся, але ці ёсць спадзяванні, што беларусы падтрымаюць і далучацца? Слухайте, ну тут, мне падаецца, пытанне важнае, і трэба сказаць, што калі мы умеем рабіць высновы з усіх наших дзеянняў, крокаў, тады наши далейшыя дзеянні становятся больш эфектыўнымі. Трэба сказаць, што у ультыматума былі і плюсы, гэта мабілізацыя, было шмат мінусаў, і калі мы прызнаем, што у прыярытэце, то тады наступны наш крок будзе больш эфектыўным. Я упэўнена ў тым, што той узровень палітыкаў, які ўдзельнічаюць у распрацоўках, ён якраз зможа пакрытыкаваць і сябе таксама за тое, што не атрымалася. І тады, калі мы гэта прымаем, то я думаю, што ўсё будзе больш эфектыўна, першае. А другое, падтрымаюць ці не падтрымаюць, вы ж ведаеце, што можна далучацца да розных праектаў. Ёсць разуменне, як будзе рухацца там коордынацыйная рада, бо коордынацыйная рада як суб'ект выпрацоўвае сваю стратэгію, планы дзеянняў. Іншыя суб'екты таксама выпрацоўваюць, у іх сваіх ёсць думкі, і тут пытанне, як сінхранізаваць усе гэтыя нашы ідэі для агульнай мэты. Вось менавіта мне падаецца, што ў гэтым асноўнае, а далучыцца можна да асобных канкрэтных дзеянняў і праектаў, які будзе рэалізоўваць кожны суб'ект. Будзе коордынацыйная рада рэалізоўваць вось такі праект, калі ласка, прыходзьце, дапамагайце нам рухацца наперад. Будзе офіс рэалізоўваць такі праект, калі ласка, далучайцеся. Калі мы ўсе разам будзем рэалізоўваць адзін канкрэтны праект і будзем згодныя, што ён для ўсіх падыходзіць суб'ектаў, то, калі ласка, падтрымлівайце. Мне падаецца, што трэба быць больш гібкім і разумець, што кожнае наша дзеянне па ўмацаванню дэмакратычнай супольнасці, па нанесенню удараў рэжыму, яно працуе на агульную мэту, незалежна ад таго, які суб'ект і робіць. Ну так, просто, Вольга, погодитесь, есть тут два нюанса. Первый нюанс, уже не один раз, и от самого початку этой выборчей кампании, и от Светланы Тихановской, и от усіх остатних гучали словы про то, что у нас нема лидеров, у нас самоорганизация, белорусы самоорганизовываются, и это сапраўды так, и это до сёння протягивается, такая самоорганизация, где люди там недзе у спальных раёнах, у сябе ў дварах самі выходзяць, самі нешта вырашаюць. Як гэтым супольнасцям невялічкім, раскіданым, неарганізаваным і неаб'яднаным давесці усе тыя нюансы плана і даказаць, што вот варта вам далучацца?
Ну, простые инструменты, якія мы будем прапаноўваць. Можна будзе даведацца. Загадкавая вы І сёння. замацаваць, і умацаваць яшчэ гэтай супольнасці, што таксама вельмі-вельмі важна. І другі нюанс, вы же, нягледзячы на тое, што зараз не ў Беларусі, але уважліва сочыце за тым, што адбываецца ў Беларусі, у беларускіх дварах, і вы бачыце, што любая актыўнасць зараз фактычна цягне за сабой пераслед, затрыманне і гэтак далей. Наколькі ўсё ж такі ёсць вера, што людзі будуць працягваць не толькі тую актыўнасць, якую яны зараз самі ажыццяўляюць, але і далучацца да гэтай актыўнасці яшчэ больш, уж выбачайце за таўталогію, актыўнай актыўнасці, калі рызыка рэпрэсій ўсё павялічваецца. Ну, конечно, мы по тых зумах, якія ў мяне ёсць з Беларусю, я бачу, што людзі гатовыя змагацца. Няма адчування, конечно, да, ёсць там, напэўна, больш такія, што ли, не песімістычны, а эмацыйна просто іншы настрой у адрозненні ад восені, але у людзей ёсць адчуванне, што, конечно, без ціску ёсць большая небяспека, что мы вернемся у страх, да, у людей есть, может быть, крыху, что мы вернемся у той стан, які быў да выбораў. Але гэтага не адбудзецца. Ну, у меня есть просто тут своя версия, бо глядзіце, што адбылося 9 жніўня. 9 жніўня Александр Лукашенко, ён згубіў сваю легітымнасць. Легітымнасць гэта азначае давер, любоў, просто як нешта там сакральнае, да, вот яго было, ён верыў, што яго яно было, а тут вось яно згубілася. І нельга вярнуць любоў такімі метадамі, якія набіраюць. Таму вяртанне ў павестку і медыйную і ўнутры краіны дыялога, на мой погляд, гэта вельмі-вельмі важна. Бо я, напрыклад, моя пазіцыя прынцыпаў, я не гатовая браць уладу усімі способами. То есть гэта не мой прынцып працы. Я лічу, што мы можем быць дамоваздольнымі, але, конечно, без падтрымкі грамадства, без ціску ўнутры краіны, без ціску міжнароднага, які павінен працягвацца, досыць складана прымусіць уладу ўсё ж таки мяняцца і ісці на гэты дыялог. Бо што адбываецца? Калі мы кажам, што Александр Лукашенко кажа, вось там год народнага адзінства ці чагосьці, і сам падзяляе людзей на сваіх і не сваіх, да? А мы ў залежнасці ад іх кажам, што вось мне, напрыклад, хочется жыць у такой краіне, у якой комфортна ўсім, незалежна ад таго, падтрымліваць не Александра Лукашенко, падтрымліваць не Светлану Тихановскую ці іншага палітыка, ці Ольгу Ковалькову. Вось такую краіну я хочу бачыць. І унутры сістэмы гэта разуменне таксама ёсць, таму што тыя чыноўнікі, бізнес, яны таксама глядзяць на перспектыву. А перспектыва ў нас досыць дрэнная. Перспектыва эканамічнага крызісу, які будзе таксама яшчэ усугубляць і палітычны крызіс. І вырашэнне тут лежыць у плоскасці агульнай і бізнесу, і чыноўнікаў, і дэмакратычнай апазіцыі усіх. І ў першую чаргу, абапіраючыся на меркаванне грамадства. Грамадства не хоча больш жыць пры гэтай сістэме, якая не паважае. І, калі чалавека не паважаюць, напэўна, ён за адчуванне сябе асабіста будзе змагацца да канца. Я, напрыклад, веру і бачу, незалежна ад таго, які шлях абірае ўлада, што яна вымушана будзе павярнуцца да людзей і пачуць людзей і мяняцца. Па-іншаму, проста і ім не будзе там месца ўнутры сістэмы. Вольга, як вопытны палітык, можете сказаць, вось ўсё ж таки гэтым планам перамогі, ці атрымаецца у апанентаў улады перахапіць ініцыятыву? Яна ў іх зараз, калі шчыра, да, в прынцыпе, зараз, калі мы бачым там інфармацыйнае поле, няма палітычных кампаній сур'ёзных, у якіх можна было бы нанесці такі сур'ёзны удар. І мы павінны тут працаваць, і, конечно, гэты план таксама складае стварэнне такіх крокаў, якія такія удары б нанасілі.
Вот, пытанне, канешне, на будучае, тым не менш, трэба ж прадумваць на 10 крокаў наперад. Калі план перамогі не спрацуе, што будзеце далей рабіць? Ой, слухайте, ну давайте попрацуем тут и цяпер, сябры дорогие. Давайте мы не будем думать, что будет далее. Для меня заўжды, калі я працую палітыкі Беларусі, для мяне важны ёсць дэвіз тут і цяпер. Я не могу думаць, што будзе там далей. Калі мы так вот думаем, што там будзе далей, то мы губляем момант, у які мы маглі б зрабіць гэтыя змены. Таму давайте паспрабуем у тым месцы, дзе мы знаходзімся, зрабіць максімум, што мы можам для таго, каб не прыйшлось думаць, а што будзе далей. Ну і на заканчэнне, ці вызначана ўжо дата, калі гэта будзе агучаны, гэта прэс-канферэнцыя, на якой агучаць пэўныя нюансы будучага плана перамогі? Гэта наступны тыдзень. Ну, наступны тыдзень ён вялікі. Дата яшчэ не прызначаная? Не, мы яшчэ не прызначылі дату. У працэсе. Дзякуй вялікі. Ну, а мы застаемся ў працэсе чакання. Што ж прапануюць нам? Дзякуй вялікі, Вольга Кавалькова, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.